Ну што, прывітанне мае шаноўныя. Сёння мы працягваем нашы прыгоды у гэтай цудоўнай гульні. Якая наша задача? Гэта ў нас раніца. Наша задача дайсці, па-першае, да турбазы, адрамантавацца там, паспрабаваць усё ж такі зрабіць сабе штанцы ці нагавіцы, як каму заўгодна. Вось, магчыма, боты з аленей скуры, бо ў нас усё дзеля гэтага маецца. Калі не ўдасца, то ўсё там пакінуць і рушыць у такім выпадку на вышку, якая знаходзіцца тамака, недалёка, падняцца на яе, а ўжо потым на ГЭС. І мне падаецца, на гэтым гісторыя у другой главе яна скончыцца, і мы будзем ужо ў наступным відэа пачынаць трэцюю главу. Пакуль што ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, калі яшчэ гэтага не зрабілі. Вялікі вам дзякуй за гэта і працягваем. Як памятаеце, казаў ужо мноства разоў, што на гэтай паляне даволі шмат трусаў ашываецца, валэндаецца і гэтак далей. Вось акурат двое з'явілася. Вось, але звычайна 5. У звычайным выжывачы іх 5. Трэці, бачу, паказаўся. Вось першы, другі, вось трэці. Прыгадаю, што ў мінулай серыі мы шмат справаў паспелі зрабіць. Вельмі шмат паспелі. Мы забілі нават шалёнага гэтага мядзведзя старога, які за намі паўсюль шатаўся, так, пераследаваў нас, але мы, па-першае, адрамантавалі дзіду, наканечнік дзіды, сталёвы наканечнік. Потым, слухайце, ну так, хацеў сказаць, чаму ж так холадна, а потым узгадаў, што ў нас адзежы, па сутнасці, няма. Праўда ж? Ну, ніякіх пальчатак нават. Ой, божак, ну. Да халеры яшчэ. Карацей, на гэтай турбазе трэба будзе ўсё парабіць. Я вельмі спадзяюся на тое, што нас хлопіць усяго дзеля гэтага. Да ну, хлопча. Ну то ж акуратна ідзём. Давайте, трэба спусціцца ўсё ж такі, пакуль знікне гэты значок. Всё было дагэтуль нармалёва, так. І болеспаталяльная таксама. Усё. Так, па сутнасці, нам трэба пабегчы. Бо ў нас надта халадно. Баюся таго, каб не атрымаць пераахалоджанне. Так. Тут даволі бяспечны шлях у нас. Толькі можа быць воўк. Не страшна, у нас маецца зброя, бачыце. Так што хуценька дабяромся. Раніца. Паглядзіце, які ранішні лес. Прыгожы. Усё абуджаецца. Птушкі пяюць. Колькі гукаў. Ну, прыемна. Я спадзяюся, вам таксама прыемна. Усё гэта чуць. Так, мы ўжо амаль што згубілі тэмпературу. Давай, родненькі, давай, нам трошачкі засталося. Вось тут яшчэ 200 метраў. Паспеем, не павінна мы нічога схапіць. Я маю на ўвазе пераахалоджанне гэтага. Вось толькі рызыку. Ага, я з табою цалкам згодны. Неверагодна халадно стала. Аленяша. Я пра вышку якую казаў? Бачыце, там вось зараз елка там перашкаджае. Вось яна з'явілася ў цэнтры кадру. Вось туды мы пойдзем.
Бо там, магчыма, зброя будзе. Ну, ўсё такое. Там хутка падняцца. Вось, нічога такого там не будзе ўжо цяжкага. Я амаль што ўпэўнены, што відэа будзе кароткае сёння. Што тут мяса тут у мяне валяецца троху. Ось так ось, добра. Так, я сыты, у мяне ўсё маецца. Давайте паспрабуем што-небудзь адрамантаваць. Так, па-першае, ісці сюды, знайсці нашу шапку. Яе можна толькі разабраць, зразумела. Гэта, конечно, кепска. І тут таксама. Вай. Колькі адзежы. Паглядзіце толькі, колькі адзежы згубляецца. Так, у нас чаравікаў няма. І павязку. Бонус цеплыні у нас усё мінус. Так, у такім выпадку гэтае мы адрамантуем, канешне ж. Другой шапкі у нас няма, наколькі я памятаю, правда ж? Гэта мы адрамантуем. Нам галоўна зараз чаравікі, каб былі. Яшчэ рамонт. О, соточка, добра. 76, 51. Ремонт. Треба зараз будзе папіць троху. Так, давайте працягнем. Так, 84, ну ўжо як-небудзь дойдзем. 72, канешне ж, не вельмі усміхаецца, але чамусьці гэтых не бачу. Вось увогуле няма. Давайте паглядзім, што у нас тут можна зрабіць з адзежы. Толькі шапку. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І гэта 3,5 гадзіны трэба на гэта страціць. Ну, давайте. Бо інакш будзе халадно. Чаравікаў няма, на жаль. На жаль, няма чаравікаў. Усё мы адзелі адразу. Патрэбныя чаравікі і нагавіцы. І нагавіцы. У шафе, хіба што ці ў куфры. Памятаю, што ў нас нешта было там. О, дарэчы. О, штанцы. Ніны. Штанцы гэта добра. Так, давайте мы тут скінем у такім выпадку вось гэтае, бо няма магчымасці зрабіць нічога. Так жа ж. Таму няхай гэта тут і застаецца. Ой, чакайце, гэта ўсё свежае было. Ага. Гэта лепей ось тут проста кінуць. А скуру аленню лепей скінуць. Усё ж такі ў гэтае... у шуфляду гэткую. Так. Што у нас па запалках? Па запалках у нас да халеры. Лепей вось так зрабіць. А вось гэтыя аддаць, бо яны цяжкія, і гэта аддаць. Нам яно не патрэбнае. Так, што яшчэ маецца у нас з адзежы? Слухайце, у нас няма абутку. Ніякага абутку няма. Так, 44, так. Давайте адрамантуем. Хоць што-небудзь. Цалкам у нас ужо маецца бонус ад усяго гэтага комплексу, то бок нам не будзе халадно. Мы спакойна сабе падымемся на верхавіну. Так, усё маецца. О, добра.
Ужо так холодно нам не будзе. Так, давайте яшчэ раз праверым. Гэта з сабою няхай будзе. Добра. Тут што? Усё ў парадку. Ежы за шмат. Давайте так, за шмат ежы. Банкі. Што? Ага, зразумела. У другую тады. Гэта я таксама скіну. Паста няхай будзе высокакаларыйная. Гэта таксама няхай будзе. Суп дакладна. Хай ідзе. І вось гэта тогда ўсё. І вось гэта ўсё. Добра. З сабою хопіць аднаго, каву. Гэтага і так зашмат насамрэч. Зашмат, тут нічога залішняга няма. Лекаў хапае. Кара няхай будзе. Усё. Усё, мы ідзем адразу на вышку. Пакуль яшчэ больш-менш светла. Халера ясная. Вось гэтага я не чакаў. Ну і нашто мне гэты туман тут? Бачыце, нам не холодно. То бок тэмпература у нас дастаткова, якая ідзе ад адзежы. Так, наколькі я памятаю, нам трэба ўлева павярнуць каля жоўтага лакаматыву. Так мы выйдзем на шлях да вышкі. Бо адсюль без кошак будзе цяжка, па-першае, па-другое, ну, у тумане будзе шанец заблукаць. Лепей гэтага не рабіць. Там проста ідзем да жоўтага лакаматыву чыгуначнага, так, памятаеце, там ён быў за гэтымі ружовымі вагонамі. Вось, і ад яго павярнуць налева трэба будзе. Я не памыляюся, то вось тут на гары вышка, але падняцца можна толькі там. То бок трэба абысці гару з іншага боку. Шмат, конечно, страцілі часу на ремонт, і ўсё астатняе лічы, што ўвесь дзень. Галоўнае, што дамагліся, чаго хацелі. Так. О, хуценька ўжо ноч будзе. Што у нас тут, бачыце? Плюс 7 у нас пакуль па адчуванням, но гэта акурат скасуецца, калі прыйдзе ноч. Ноччу ўсё ж такі значна халадней. Тое, што прыйдзе ноч, нічога страшнага, насамрэч, бо ўсё зразумела. Мы, па-першае, чакаем, каб ноччу з'явіўся паўночны ззянне. Памятаеце, у нас такая ўмова? У нас такая ўмова маецца ад гэтага дзеда, які нас спагнаў са сваёй хаты. Ага. У нас, оказывается, была задача зменшыць папуляцыю ваўкоў. Цікава, я ўжо не памятаю такога. Ну. Так, гэта трэба схаваць пакуль што. Крацей, аб чым я казаў? Тым, што стары, які нас, памятаеце, выгнаў. Нас з хаты проста выставіўшы за дзверы. Ось такі вось цікавы дзед. О! Вось тут можна ўжо паварочваць. Калі б не было туману, я б павярнуў, насамрэч. Я б павярнуў, бо галоўнае было прымаць у сваім аглядзе. Так, гэта у нас бярвенні. Вось ён жоўты, нам сюды. Жоўты, бачыце, лакаматыў, ад лакаматыву нам у левы бок. У ўжывачы на гэтым накірунку заўсёды ж валэндаецца мядзведзь.
Ну, як я вам казав у минулій серії, тут хіба що у гісторыі ніякіх дзікіх мядзведзяў нема. Толькі вось гэта шалёны стары. Бо мы яшчэ ні одного разу не сустрэлі кагосьці тут. Глядзіш, на туман агляд даволі далёкі, то бок мы ўбачым яго, калі ён тут будзе рыкаць ці нешта такое рабіць. Не ўпэўнены, што я яго пачую, таму што я сам тут хожу, нібы медведь. Сваімі нагамі тупаю. Так, на шляху да гэтага, да вышкі у нас яшчэ будуць вагончыкі працаўнічыя. Бачу, ўжо цемра збіраецца. Ну, мы сабе зробім вогнішча і напрадукуем даволі шмат факелаў, каб не згубіцца, калі што. Ну, ты паглядзі, якія актыўныя. Ну, давай, хадзі ўжо. Разбегались тут. Правда? Перашкаджаюць хадзіць. Насолоджвацца надвор'ем. Можа, я нашпацыруеш, а ты тут рыкаеш на мяне. Так, о, лесасека. Ось і на вагончыкі. Не ведаю, ці варта ў іх заходзіць. На мой погляд, не варта. Там луту заўсёды было няшмат. Ну, канешне, калі б нам патрэбен быў інструмент, то мы б туды пайшлі, а так. Не бачу ніякага сэнсу. Недзе там крумкачы лётаюць. Дарэчы, прыгадаю, што калі яны проста лётаюць, так вось. Можа з поўначы на поўдзень, хто іх ведае. Няхай. Так і будзе, з поўначы на поўдзень. То ў такім выпадку гэта азначае, што проста будзе змяняцца надвор'е. Паказалася, што гэтая машына стаіць чамусьці. Хаця тут ніколі не было машыны. Но ўжо хуценька. Нешта мне падаецца. Канешне, было б хутчэй ісці ад дома таго старога паляўнічага. Але ўжо як ёсць. Нам трэба было вось дайсці да турбазы і ўжо ад турбазы ісці на вышку. Вось і на другая лесасека. Вось тут мядзведь, калі што ў выжывача. Амаль што заўсёды маецца. Ці ён вось тут будзе хадзіць паміж гэтых камелёў і бярвенняў, ці вось пойдзе наверх туды да вышкі. Ну, а звычайна ён на самы верх туды не падымаецца, ён вось тут вот недзе. Ці вось там на павароце, ці найчасцей я яго, канешне, ўсё ж такі тут у лесасекі сустракаў. Вось гэты пад'ём на вышку. Тут, дарэчы, колькі, ну, напэўна, палова гэтага шляху, які мы ўжо прайшлі. Гэта там будзе дом гэтага старога. Заплечніка няма. Ну і ладно, няма дык няма. Так, захаванне прайшло. Зараз падаемся, магчыма, ўжо будзе патрэбна нам рабіць гэтыя факелы. Распалім вогнішча у буржуйцы. Вось і набірам сабе факелу. Ну вось, і ноч прайшла.
Уже луна недзе павінна быць. Потому что водблески маюцца, але самой луны пакуль яшчэ не луна, божа, месяц. Уже павінен месяц з'явіцца. Бо водблески маюцца ад месяцу, а самога месяца яшчэ не бачна. О, з'явіўся гэты значок. Галоўнае, нагу не падвярні. Но мы даволі хутка ідзем, тому што у нас значна менш матэрыялаў стала. Ну і не павінны мы ўсё ж такі гэтую нагу яшчэ раз падвярнуць. Так, ось яна вышка. Для выжывача гэта што? Абавязковая кропка для наведвання. Тут можна паспаць, калі што тут ветру не шмат. Камяні. Шапшыны трохі. Так, гэта мы зараз залутаем. Ну, можна, так, можна. Было б, я толькі не памятаю дакладна. Ой, палена маецца, божа. Бачыце, колькі ўсяго? І штанцы працоўны, але зараз мы всю гэту справу яшчэ пераробім, перадумаем. І ўсё. Зараз усё пакінеш. Кстати, больш няма нічога. Калі не памыляюся, тут у выжывачы, калі будзеце, то рэвальвер можа быць. Так, трос. Вось тут трос можна прывязаць. Гэта каб хутчэй спускацца было. На той бок. Хіба што мы скарыстаемся. Зараз мы сабе напарым гэтай кавы. Правда, не? Усё лішняе тут пакінем. Лішняе маю на ўвазе гэтыя нагавіцы, якія мы тут знайшлі, працоўныя, бо яны не патрэбны насамрэч. Ну як так? А ўжо потым зробім сабе пару факелаў. О, іншая справа. Приготовать. Кава. І кава. Все. Так, пойдем одразу в скрыню, поскидываем все, что нам не треба. Те самые нагавицы. Так, что еще тут з'явилось? Это так само и это так само. Все, это не треба. По ежи у нас это лепш кинуть панки. Вот нам так само не треба, бо у нас доволі шмат. Это лепш с собой взять. Побачите. Можно это покинуть. Как не таскать с собой. Так, и все. Дрова нам не потребны, это все не потребны. Пойдем зараз попьем кавы. Поползем вниз. Где мы там будем? Давай вниз полезли. Все, пошли.
што распалім вогнішча, яшчэ наберам сабе факелам. Наша наступная кропка гэта ГЭС. ГЭС Картера. Мы там былі ўжо, памятаеце, я спадзяюся. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, небяспечна. Адзінае, дзякуй Богу, у нас неба на двагі. Ну, блядь, ну... Ну як же ж так? Давай, хутчэй знікай гэты значок. Дзякуй. Так, перабінтавацца. І более спаталяльнае выкарыстаць. Все, пайшлі. З кошкамі такого не было ўвогуле. З кошкамі тут вельмі лайтова спускацца такім чынам. Ох, які ж ты гаманлівы. Як ты пакрычаць любіш? Так, лесасека, вось гэты шлях, по якому мы ідзем. Так, трэба распаліць вогнішча. Бо гэтая пачвара ўжо ўсё, што на тебе патрэбна. Ну, давай. That did it. О. Трэба было скінуць гэта першы. Зараз мы гэта так зробім. О, гэта добра. І гэта добра. Няхай будзе. Слухай, неблагія ён дастае факелы. Ну, гэта не. Гэта не. О, няхай будзе ўсё. Адзем. Так, скінуць. Якія былі там кепскія, памятаеце? Вось гэтыя. Разабраць, так. Што там наступны быў яшчэ там? Зусім малы. Вось гэты. Все, пайшлі. Зараз мы зноўку выйдзем да гэтага жоўтага лакаматыву, які стаіць на чыгунцы. А ад яго там ужо да ГЭС зусім недалёка. Адзінае толькі не разумею, чаму няма паўночнага ззяння. Хіба што там будзе скрыпт задзейнічае, калі мы дойдзем да ГЭС. Я чамусьці лічыў, што абавязкова сёння ноччу яно здарыцца. Там, памятаеце, гэты стары нам казаў, што будзе нейкі ліфт, каб яго ўжыць. Вось, ну, перайсці, карацей, на другі бок. Скарыстацца радыёстанцыі і знайсці кагосьці там. Косці хлопца, наколькі я памятаю. Сказаць адзінае яму слова «Wintermute». Так, дарэчы, называецца гэты рэжым гісторыі ў гэтай гульні. Месяца не бачна, толькі водбліскі, больш нічога.
Мы ўжо амаль што скончылі гэты факел. Адзін. Якая смутная мелодия, правда? Можна патыхае адзіноцтвам нейкім. Так, ну мы выйшлі ўжо на чыгунку, так? Вось там, бачыце, гэты жоўты локаматыў стаіць. А нам налево по торах чыгуначных, и мы уже будем на ГЭС. Поколь будут меться у нас факелы, будем карстаться факелом, потом перейдем на ліхтар керосиновый, який у нас лежить у заплечнику. Что там такое? Там... Ах, это ж ГЭС, там вода. Гэта вода. А мне чамусьці падалося, што гэта вогнішча нехта распаліў. А цікавы баг, правда, што ўначы там нібы свеціцца. Тыпу колер не змянілі гэтых кропелек. О, бачыце. А вось тут вогнішча акурат такі. Мафусаил сядзіць. Вітаю табе, стареча. Oh, Mackenzie. So you're still alive. А што, не чакаў? Methuselah, you appear in the strangest places. You've left your mark and have overcome great odds so far. But this part of the world still holds some secrets. Пытанняў няма. I'm not sure this is the right time for... There are still stories that need to be told if you wish to play a part in them. There is always time for that. But if you are in a hurry, by all means go. Nobody would fault you for continuing your journey onward. You know, it's been a hell of a slog out there. Never mind that damn bear. I've nearly died more times than I care to count. It couldn't have been easy for you either. You seem strangely calm about the hostility of this place. I have wandered these paths a long time, friend. I was a walker. Now I'm a watcher. I'm here to observe these times and help where I may. Цікаво. До речі, неправильний переклад був. It's good to find a familiar face in all this frigid wilderness. And keep to your paths. If this is a reckoning, as you say, I hope ours cross again. Сустрэнемся ці не сустрэнемся. Ну, а трэба ж неяк запаліць. Добра. Дзіўны, канешне. Дзіўны вось гэты хлопец. Ці старэчы, як яго. Мужчына, давайте так. Яму хіба што 40 гадоў не ідзе. Але. Так, ну і куды нам далей? Памятайце, нам на ГЭС. Добра. Пераходзім. Трэба будзе запаліць свежы
Свежий факел. Так, ці в нас мається... Бракує чого-небудзь ці не? Нічого не бракує. Это что у нас на одной только? Давайте зараз поглядим, ці ёсць тут нейкія боты. Пусто. Тут вось. Ці ёсць боты нейкія, нема. Ну, тады пойдем. Так, куды нам трэба? Давайте пригадаем. Так. Нам патрэбна, каб з'явілася гэтае паўночнае ззянне. Патрапіць сюды, калі будзе паўночнае ззянне, кажа яно, і нічога не дае. Не стае. Ці вось сюды неяк можна будзе выйсці, ці не? Можа, легче спаць, слухайце, на кароткі нейкі час. Тут, памятаеце, вось тут мы знайшлі лекі дзеля гэтага старэча. Недзе тут быў выхад, калі не памыляюся, аутофода. Нічога не будзе. Aid Station. Гэта мы ведаем. Ці яшчэ там было ўнізе недзе. Ей так падаецца, трэба легче спаць. Хаця б на гадзінку-другую, бо у нас середзіна ночы. Так, нічога не будзе, конечно ж. Ось, у середзіне ночы. Я не ўпэўнены, куды тут трэба будзе ісці рэструм. Все не тое. Давайте в таким выпадку возьмем, нехай будем. Кладемся спать. На годинку. Давайте на годинку. Это факел потух. Так. Нема нічого, ніякого ззяння. Поглядзім, што будзе яшчэ праз гадзіну. Зноўка нічога няма. Але чамусьці з'явіліся нейкія цені. Цікава. Мне падавалася заўсёды, што такая ноч не хоць вока сабе калі. Нічога не ўбачыш. Та блін. Няўжо толькі пад раніцу нешта будзе, ці ўвогуле ў гэты дзень нічога не будзе. Нічога, зусім нічога. Завіруха пачалася. Але ніякага намёку нават на тое, што паўночнае ззянне якое-небудзь будзе. Дзіўна. Насамрэч дзіўна. Я думаў, што менавіта з гэтым ніякіх праблем не станецца ў нас. Так, па гадзінцы і ўсё. Да? Нешта сыплецца са столі. Завіруха. Так, ну і што? У такім выпадку будзем рабіць. Хачу есці ўжо.
Пол-літра толькі. Треба воды неяк назапасіць сабе. А я не памятаю, я збіраў ці ў туалетах тут воду ці не? Не збіраў. Можна будзе хаця б яшчэ пол-літра забраць тут. Ну, вода маецца. Ужо нешта маецца. Ужо нешта ёсць. Так, ну і што мы тут будзем рабіць цэлы дзень? Хто мне распавядзе? I need to find some way in. I need to find some way in. Гэта, я так разумею, патрэбна будзе прайсці, калі толькі з'явіцца. Ну I так, need to find some way in. паўночнае зянне ўключыць нам электронны замок, і мы толькі тады пройдзем сюды. Інакш усё было закрыта, памятаеце? Ну што ў такім выпадку, давайте зробім наступнае. Мы падрыхтуемся, пачакаем іншай ночы. Так, у нас всего хапае, і воды хапае на дзень. Всего іншага таксама хапае. Чаму я ношу з сабой гэтыя камяні? Так, ежы хапае, амаль што 2 літра воды ёсць. Падрамантуемся. Каб было 100% паўсюль. Просто так бы погубляем час. Шапка не 99,4. То есть 95 отремонтуем. Так, добре, там вже стихло. Стихла завіруха. Ремонтуем гэтыя пальчаткі. Это не те, что у нас были. Значно горшие, коли что. Ты, конечно, шкода вам не передать. Як таки был топовый шмот. И все, его нема. Так, добре. Дякую Богу, что альпинистские гэтыя шкарпеты яны засталіся непашкоджанымі. После сутычки с гэтым медведем. 99, 100. Ну што, трэба неяк яшчэ паўдні пагуляць. Ой, якое надвор'е, паглядзіце толькі. А, сонейка, выдатненька просто. Ой-ой-ой. Прыгажосць. Ляцяць. Я ж вам казаў, што гэта на змену надвор'я. Зараз надвор'е зноўку зменіцца. Паскуды. Крумкачы гэтыя. Так, ну што, Мафусайл збег ужо? Вогнішча не пакінуў? Не, сядзіць. Старэчы, можа з тобой паразмаўляць яшчэ, не? А, не даецца. В такім выпадку давайте ось так наробім. Наробім воды. Ой, чакайце, гэта я гатаваць напісаў. А нам трэба воды нарабіць. Сюды. Цікава, ён на завіруху таксама сядзеў ці не? О, ўжо хутенька ноч. Бачыце, там Соніка сыходзіць ужо. Калі я ось так бачыце, ось тут Сонька такой ідзе, то бок зараз яшчэ адзін кацялок і ўсё, і будзе ноч. Няхай, боже, што нам тут? Нам жа не насіць яе з сабой, правда? Зараз нагатуем сабе вады, закінем яе на станцыю. Ось так падняць. Батончиков погрызем троху, шоколадки, може нейкие там. Хром. Может тебе есть и дать, а? Мафусайл.
Не хочешь есть? Ну, не хочешь, як хочешь. Так, воды давайте еще раз зробим себе. Ды пойдем уже. О! А вось і паўночнае ззянне. Усё, поднимаем и сыходим. Ну, бывай. Бывай здоровым, Мафусейл. Kind of heavy. Feels like night is coming. Бляха-муха, якая прыгажосць. А, ну толькі скажыце, што гэта не прыгожа. Ну прыгожа ж. Паглядзіце. Яшчэ зелёненькая. Зелёненькая з фіолетавым. Ой, і месяц. Ну. Ну цудоўная ж гульня. Просто атмасфера 10 з 10. І свая механіка. Просто цудоўна ўсё. Так. Мы тут пры ўваходзе зараз скінем ваду, якая лішняя у нас будзе. 9 кіло нам не трэба. 7 скінем. Вось так. Все астатняе з сабою возьмем. Пайшлі. Добра, так. Нам трэба перайсці было на іншы бок, правда ж, правда ж. Что тут у нас маецца? Нічога. Давайте поглянем. Пусто. Что такое? Эй! Не-не-не-не-не. Потым. Так, я думаю, что не так. Это, оказывается, чулливость. О, That'll глядите. come in handy. И он бы зараз, конечно, працаваў бы. Ну, радуе, працуе. Сейф? О. Не, у гэты бок трэба спачатку. Так, 39. Так, 39. Тут. Шестнадцать. А тут. Так, 39. Где она? Еще раз. Потом 16, потом 2. Ну, нечто корыстное будет. Use this. Так это все мне было. Боже, на что я стратил свой час? There it is. И что далее? Не разумею нечто. Добрались, добре. А, коли старий, куди що може макінси, що ще що. Ну, нам це достатньо добре. Ну. Тут нема. Мы переключили. Добре. А ісці униз ці куди? Чекай. Янка ж казав про ліфт нейкий, пам'ятаєте? Пам'ятаєте, я певно виправлено. Ой, стробоскоп який, га? Looks like I could get a nasty shock. Ні, тут не прости ніяк.
У такім випадку што, трэба ісці ў кабінет, дзе мы былі? Так, тут мы ўсё пераключылі. Вось ён ліфт. Oh, I guess there's only one way to go from here. Так. О, сядзіць тут. Чакаеш кагосьці, не? Так, чакайце, давайте мы зараз запалім. О. Усё, спрацавала. Зараз заўважыў. Ну і куди ми Holy shit, what приїхали? was that? А, усё зразумеў, дзе я. Усё я зразумеў. А чаму згас? Чаму ты згас? Хто табе дазваляў гэта рабіць, а? Всё, я зразумеў. Мы па іншы бок апануліся зараз, тут ужо няма нічога. Holy shit, that's hot. О, приехали. Пробачьте, конечно. Дык а яно ж тут не гэтае. Я ж тут праходзіў. Яно ж справа, злева там. І скрыць, але не... Ну добра. Ну, калі так, няхай. Я уже забыўся, пробачьте, калі што. Тут не подняться, тут только можно сюда подняться. Так, сюда, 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 сюда. Если не помыляюсь, там повинен быть гэты трос. Так и есть. Так, а на гэты... Damn it. Burns. That hurts so much. Угу. Наступаць нельга. Увогуле, на чырвоныя гэтыя кабелі нельга наступаць. Зразумеў. Нават калі яны не іскраць. Зразумела. Feels like it's still burning. Сэнсе. Яшчэ ёсць нешта. А, так, павязку і... Ага. Зараз. Ось так. Усё. Отпустила, так? Щоб не зрабіць, треба падымацца. Не-не-не, вось сюди. Now we're cooking with gas. Няхай будзе, боже. Не ведаю, на што яно мне, але няхай будзе. Вось мы тут былі, памятаеце, вось там гэты кампутер. Радыё ўключалі. Усё. Вось калі мы прыходзім з таго боку, мы заходзім праз вакно. А калі уходзім... Так. То мы выходзім сюда. Праз дзверы. Так, воўк маецца? Хіба што не, хіба тут воўка не павінна быць. Не пайду. Better watch out. Фактычна, я вже зразумеў. Уже зразумела ўсё, што трэба тут. Так, што за халера, я не разумею. А як тут прайсці? Тут і скрыць, паўсюль і скрыць. Гэта што, мне раніцы чакаць? Га? Ну, маецца на ўвазе сапраўды чакаць раніцы, бо інакш. А як я пройду? У мяне ўжо ёсць апёкі, дзякуй. Не патрэбна больш. Так. Спаць, ну не 7, давайте 6 гадзінаў.
То яшчэ не спынілася нічога. Яшчэ трошки. Што там у нас па ежы? Ежы хапае. 2 гадзіны. О, ўсё, сціхла. Добра. Так, прыгатым пры ўсім. Апошні факел. Супер, пайшлі. Цяпер можна прайсці праз гэтыя чырвоныя кабелі. Куди ми вийшли? Так, що за говно? О, наш чемодан. Валізка наша. Ти хто такий? A locked case. Wow, that is interesting. A locked metal case is a thing of the old world, stranger. A world of closed doors and things being off limits. Yeah, see, I was part of that world. But that world's over. This is my world now. And in my world, I make the rules. In my world, see, there are Гэта no адзін з тых, locks. хто збег. Збег, злачынец гэты. Смяротнікі. Your world sounds crazy. What's in the case? I have no idea. What is in the case? I hope it's painkillers. Your ID says you're a pilot. You have a plane somewhere? My plane wouldn't do you any good. Yeah, should I show you what happened to the last person who lied to me? She didn't look so pretty after I was done. She? Oh, so now he's ready to talk. Well, don't worry, pilot. You'll be with her soon. Ось підарас. Карацей, гэта быў канчатак другой главы. Вось яно што. Я ўзгадаў ужо, што будзе ў 4-й. А 3-я яна з'явіцца, калі што на гэтым канале у суботу. І гэта будзе не працяг гэтай гісторыі. У 4-й будзе працяг. Гэта я дакладна памятаю. А 3-я гэта, на мой погляд, самая лепшая канцоўка гэтай гульні. Карацей, усё паглядзіце. Абавязкова ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, каб нічога не прапусціць. Вось, буду вас чакаць ужо ў суботу. З раніцы выйдзе наступнае відэа. А пакуль што да пабачэння, цітры скончацца, і на гэтым скончыцца відэа сённяшняе. Другая глава закончылася. Спадзяюся, вам яна спадабалася. Увесь экшон быў у мінулым відэа, у гэтым усё больш-менш спакойна, але занадта загадкава, як на мой погляд. Карацей, хуценька з усім разбяромся. Да пабачэння.